Харызмат нашай кангрэгацыі – гэта духоўнае дзяцінства. Але каб пра гэта казаць, трэба крыху вярнуцца назад. Харызмат кангрэгацыі глыбока закараняецца ў духоўнасці Кармеля. Жывём і развіваемся кантэмпляцыяй альбо сузіраннем і апостальствам, чэрпаючы духоўныя даброты з ордэна Найсвяцейшай Марыі Панны з гары Кармель. Найсвяцейшая асоба, дзіцятка Езус, з'яўляецца для сясцёр узорам. Яны ідуць і жывуць па дарозе духоўнага дзяцінства згодна з Евангеллем. Харызмат духоўнага дзяцінства выплывае з крыніцаў дзяцінства Езуса Хрыста і праяўляецца не столькі ў словах альбо пачуццях сэрца, але ў простасці думак, пакоры, ахвярнасці, таксама адданага служэння і выканання свайго паклікання. Духоўнае дзяцінства – гэта шлях поўнага даверу і адданасці Богу, як казала наша галоўная апякунка, святая Тэрэза дзіцяткі Езус і Найсвяцейшага аблічча. Скрываўленае аблічча Найсвяцейшага Езуса Хрыста з'яўляецца такой захвотай для сясцёр для штодзённай ахвярнасці. Сёстры наследуюць дзіцятка Езус ад яго нараджэння да мукі на крыжы.